Рады вас бачыць і чуць. Всім шолам агутен ток, шолам алейхам. І вось, гэта фільм 26-го года, калі я не памыляюся, 1926 года, 100 гадоў яму ў гэтым годзе, разумееце? І, канешне, не паглядзець яго было немагчыма. Але не толькі з-за гэтага, але з-за таго, што гэта фільм, безумоўна, прамым чынам тычыцца нашай тэмы. Гэта вот тое крымскае нашэсце габрэяў, якое адбылося і пачалося яшчэ ў 19-м, пачатку 19 стагоддзя, паводле таго самага Дзяржавіна, ён першы, да. Гэта не толькі Крым, гэта, канешне, і паўднёвая Украіна, Запарожжя, вот гэта весь, нават Краснодарскі край, вот нават здымкі гэтага фільма часткова рабіліся там, менавіта, не толькі ў Крыму, але і вот уже на тэрыторыі, тут сюды, як бы тэрытарыяльнай, да, матэрыковай частцы. І што цікава, што вот людзі, якія стварылі гэты фільм, яны все нам вельмі-вельмі блізкія. Чаму? Таму што, ну, па-першае, гэта Абрам Ром, так званы Ром. Ну, гэта не той Ром, які зрабіў абыкновенны фашызм фільм. Гэта другі. Больш таго, ну, магчыма, яны нейкія дальнія родзічы. Але вось гэты Абрам Ром, ён амаль што наш зямляк. 180 кіламетраў ад Мінска ён нарадзіўся ў Вільні. Учыўся троху ў Вільні, дзіўным чынам вот такім дайшоў да Масквы, стаў, мяняў усе прафесіі, магчымасці вучыцца. Ён быў ліміта, яго не пускалі ў сталіцах вучыцца, але ён нейкім цудам, нейкі Саратаў спачатку, нешта медыцына. А, да, вот была такая палітыка ў пачатку 20-го стагоддзя, яшчэ ў царскай Расіі, што, ну, можна дазволіць габрэям вучыцца, хай вучацца, але хай вучацца на такія спецыяльнасці, як, напрыклад, лекар, асабліва хірург, асабліва там псіханеўралагічны. Потому что, ну, дворяне ж не ішлі ў такія прафесіі. Медицина гэта дастаткова гразная рэч, гэта, ну, разумееце, да, фізіялогія такая. Ось, а уже не кажучы пра неўралгію, пра псіхаў, пра ўсё гэта. І вот ён нейкім чынам нават у Петербургскім неўралагічным універсітэце павучыўся трошку. Вось, не толькі ён, дарэчы, цэлы шэраг паэтаў, пісьменнікаў, мастакоў, яны пачыналі свае, асабліва ліміта, хто не меў дазволу пражываць у Петербурзе ці ў Маскве, яны вучыліся вот такой вот установе медыцынскай, менавіта вот, і асабліва петербургскай. І ён таксама. Ну, ён віленец, это нам вельмі істотна, галоўнае. Так, другое, Тры асобы, якія непасрэдна бралі ўдзел у гэтым фільме, сцэнарысты яны і, ну, асістэнты рэжысёра, і непасрэдна монтаж і ўсё іншае. Гэта першую чаргу, канешне, Владимир Маяковскі, як не дзіўна. Ось, чалавек зусім без адукацыі, дарэчы, да, ён 5 класаў, 5 класе гімназіі яго таксама выгналі, дусілі яго выганялі. Вось, але ён ведаў грузінскую мову з дзяцінства. Так, і, канешне ж, без Лілі Брык ніяк не абышлося. Да таго трэцяга не было, осі не было Брыка, дарэчы, але замест яго быў Віктар Шклоўскі. Віктар Шклоўскі таксама выдатнейшы чалавек, мы трошку пра яго пазней пагаворым. І, ну, адно прозвішча нам, для нас гэта вельмі істотна, яно тутэйшае, беларускае, ён Шклоўскі. Разумееце, што ён габрэй, што Шклоўскі, хоць ён нарадзіўся ў сталіцы, і яго ўжо бацькі мелі магчымасць дазволу. І тым не менш выдатнейшы літаравед, пісьменнік і кінавед таксама. Вот, універсальны абсалютна чалавек, стварыў цэлую школу вось, фармалістычную літаратураведзення. Мы трошку пазней пагаворым пра гэта. І, ну, назваў усіх: Маяковскі, Лілі Брык, Шклоўскі і Абрам Ром. Давайте будзем глядзець кіно.
Можна я пытанне задам одно з нагоды гэтага фільма? Можа, нехта з вас хоча сказаць, вот якія самыя яркія кадры, якія вам запомніліся? Мне таких два ёсць. Я пасля вас скажу. Свиньи у... Ну свиньи так, конечно, да, без свиней ніяк, да. Мне самые первые кадры запомнились, когда ребенок родился. Понимаете, только имя его. Ну вот, да, памятаете, як детенка назвали? Это... Як детенок родился, а як его назвали? Так и не сказали, як его зовут. Не, наверное, написали, да. Никто не прочитал. Что там, прощай горе или как это? Забудь лихо, забудь лихо. Я думаю, на идише его ж называли. На идише это будет Фаргес Цорес. Фаргес Цорес, хорошее имя такое, длинненькое, Фаргес Цорес, да. Может, я не цікаво, до речі. Це ж було в ті часи новотвори, вельми всякі сталініни, там, ленініни, і все це було мільйон таких іменів, да. Леніни. Саме цікаве ім'я, саме пригоже, на мой погляд, було Доздраперма. Да здравствует 1 мая. Да, такое было. Конечно, грецкое имя выходит, да. А я так само думала, что это неколи замежное имя, а тут оказывается все. И тут... Я, мусить, отвернул голову, скажите, был кадр, коли вот, як это называется, вол не разумея еврей, не понимает еврея, еврей не понимает. Было это, да? Было, да, я как раз голову отвернул, да. Но я ведаю, что это... Вот на мой погляд, вот это как раз, гэтые кадры з'являются, ну, эмоционально, конечно, вот той дзіцёнак, які Фаргес Горы, Фаргес Цорес, да, а вось як бы ідэйна і мастацкі вобраз, і не толькі, это абсолютно ідэалагічны вобраз, гэта, ну, все определяючы, гэта менавіта вот гэты габрэй, які вядзе барацьбу з быком. І сёння мы якраз з вами на гэту тэму і пагаворым. Это абсолютно міфалогія, чысцейшая міфалогія, і з вашай, калі хто не хоча яшчэ нешта сказаць, калі ласка, можете сказаць пра фільм, калі ёсць нейкія ўражанні. Потым же і яўрэй, габрэй зразумеў вала, і вол зразумеў. Хэппи-энд. А вот оказывается, если верить этому фильму, то первая была Розенблюм, а не какая-то там Паша Ангелина, я так понимаю? Ну, первая да, там здається, мне подається там помилка. Там написано Розенблюм, а там Розен Н повинна бути, Розенблюм. Ну, да. Я так и прочитал. Ну, да. Ну, я ж не первый раз вижу тому. А нам говорили Паша Ангелина. Ну. А еще вопрос, что потом было с этими поселениями? Ну, с поселениями очень грустно было. Большую частку тых, кто... Ну, первые поселения, якія былі яшчэ ў 19 стагоддзі, яны, дарэчы, умацаваны, ну, часткова. Частка вельмі, конечно, там, я троху распавядаў некалі пра гэта, вельмі трагічны вобраз, потому что большая частка памірала, пакуль даязджалі, потому что ехали месяцамі з Беларусі, з Украіны, нават з паўночнай Украіны ехали, з Літвы ехали, і гужевой транспорт, конечно, яшчэ не было. Добра для яўрэяў, лучше на Дальний Восток отправить. Зачем у Крым, правда? Так, да. А вот же непосредственно 20-е годы, когда снова была новая кампания, и, ну, из Украины бежали, потому что там вот, мы поговорим сегодня про это, Маяковский яшчэ и верш написал выдатно, целую, ну, такие верш-поэма, да. Больше того, яна перакладзена на ідыш. Вот мне чаму я і завёў гэты фільм менавіта, я вам давно абяцаў, што гэта з Маяковскім звязана. Маяковскі як бы ніякае дачынення да габрэяў не мае прамога. Ён ж нарадзіўся ў Кутаісі, в Грузіі, бацька, але вот вельмі цікава і напэўна нейкім чынам гэтыя карані давалі знаць сябе. Яго бацька быў, як не дзіўна, быў казаком сапраўдным. Вось. А маці зусім украінка чыстая. Да. Вось. Як, ну і такім лёсам, нейкі лёс іх вывеў туды ў Грузію, ў Кутаісі. І як самае цікавае для мяне, чаму вот ёсць такі сапраўды выдатны паэт, чаму ён настолькі адчуваў гэту мову, расейскую мову, і проста рэвалюцыю зрабіў моўную і паэтычную.
І фактычна весь 20-й год гэта пад Маяковскім праходзіць. Чаму? Таму што ён з дзяцінства размаўляў па-грузінску. Яго першая мова, родная мова грузінская. Вся сям'я яго вот адаптавалась вельмі добра ў Грузіі, і все размаўлялі па-грузінску. І вот тое ж самае, напрыклад, Фазіль Іскандер, тое ж самае Булат Акуджава. Вот людзі, якія ведалі троху іншыя мовы, яны вот у літаратуры, у расійскай літаратуры абсолютно незвычайны ўплыў зрабілі з Маяковскім. Больш таго, хацелася б, конечно, сказаць пра два словы пра непасрэдна, чаму Маяковскі далучыўся да габрэйства, што я раю вам, ну, глянуць, можа быць, хто з вас і бачыць, глядзіць, зараз, здаецца, недавно гэта выйшла, аж 10 серый выйшла. Вось, такая Юлія Меньшова ёсць, вы все, пэўне, ведаеце яе па тэлебачанню. Яна зрабіла 10-серыйны фільм пра каханак Маяковскага. Вось так і атрымалася, што тая адна з самых важкіх і самых, як бы, вядучых каханак яго была менавіта Ліля Брык, і больш таго, яна афіцыйна лічыцца ягонай жонкай. Сам Сталін гэта прызнаў, і яна спадкаемца, яна всю спадчыну атрымала менавіта яна і захавала вялікую колькасць. Больш таго, яна вяла ўсё жыццё дзённікі, яна была вельмі адукаваны чалавек, ведала мовы розныя, яе сястра зусім. Рэчы, Маяковскі спачатку быў закаханы ў меншую сястру, і праз сястру ён пазнаёміўся з Ліляй Брык. І адбіў яе ў восень. Ну, все ж ведаеце, напэўна, гэта Лямур де Труа, это все пераблытаныя. Гэта рэвалюцыя, ж памятаеце, была не толькі, канешне, сацыяльная і эканамічная рэвалюцыя. Гэта была ва ўсіх накірунках. І ў тым ліку рэвалюцыя любоўна, каханне, рэвалюцыя сексуальная, рэвалюцыя першая, вот менавіта адкрытая такая 20-х гадоў. Все настолькі было пераблытана, настолькі стаўленне было. Там вельмі цікавая тэма, пагаварыць на гэтую тэму можна, як вот свабода і любоў, свабода і каханне, як яны спалучаюцца. Вось свабода і каханне, гэта ідэальны такі варыянт, да? Свабода без кахання, вот гэта якраз было ў 20-е гады, было як, ну, гэта быў такі пастулат акрэслены афіцыйнага ўлады, што свабода, гэта ніякія там адносіны сямейныя, всякие розныя, они не признаются, за каханасць гэта не патрэбна. Просто есть фізіялогія, якую трэба карыстаць, калі можна, ну, як жывёлы гэта робяць, да. Вось. І якраз вот гэтая частка інтэлігенцыі, асабліва Маяковскі, ну, калі 10 серый ягоным каханкам прысвечана, колькі там было каханак, гэта безліч просто. Больш таго, яго ёсць верш, ёсць такі Сашак Філіпенка, сучасны пісьменнік беларускі, зараз ён за мяжой жыве, і ў яго, здаецца, яшчэ ў 14-м годзе адна з кніг выйшла, і ён менавіта пра гэта піша, ён цытуе 4-радкоўем якраз пра Парыж самога Владзіміра Маяковскага. Гэта перадаць немагчыма па тэлебачанню, і гэта не агучваецца, но такі цынізм і вось усё гэта да кахання і да жанчын там абсалютна фантастычны, незвычайна. Всяго 4 радкі. Калі самі хочаце, то пашукайце альбо Філіпенкі, або, магчыма, у інтэрнэце не гуляюць гэтыя ягоныя ўспаміны пра Парыж. І вот гэта вот якраз паспрыяла удзеле яго знаёмству з вялікай колькасцю з габрэем, таму што Ося Брык, яго вялікае асяроддзе, больш таго, Ліля Брык, яна ж увесь час, аж да 50-х гадоў, яна ўтрымлівала салоны. Это были літаратурныя, мастацкія, вся інтэлігенцыя. Москвы, Петербурга, у розных гарадах яны збіраліся бясконца. Сам Сталін не дазваляў гэта рабіць. Ён такі быў патрон яе, як не дзіўна. Больш таго, ён падпісаў, калі вот было жоны ворагаў народу, афіцыйна была абвешчана ўсіх асудзіць, усіх пасадзіць, напрыклад, вот Дзіна Звулаўна Харык сядзела за свайго мужика, за Ізю Харыка, то ён нават напісаў на рэзалюцыю, там спіс быў гэтых усіх жон, і ён напісаў на рэзалюцыю, там молатаўская жонка, ну, хто не сядзеў толькі там, усе жонкі, да, сядзелі, усіх кіраўнікоў нашай краіны. Але ён падпісаў на гэтай паперы, напісаў, што Лілю Брык, жонку Маяковскага, не чапаць. Это было, яе сапраўды не чапалі. Яна вялікае жыццё пражыла, доўгае жыццё пражыла, і трошку заўчасна, зусім уже нямоглая была, зламала сабе якраз тую нагу, што, ну, это сустаў знакаміты жаночы.
І вось яна ўжо па ўласнай волі сышла, да, з жыцця, але ўжо больш за 80 год ёй было. Вот такая цікавасць. І дзіўна, што яна была пісьменніцай, яна пісала ўсё жыццё дзённікі. На жаль, у 30-е гады, калі пачалі, дарэчы, у яе таксама была такая колькасць муж'ёў, Маяковскі зусім не адзін, і Ося таксама, хоць яна ўсё жыццё марыла, і не марыла, а як бы жыла ўвесь час з Осем, і больш таго, яна як бы прыхільней, больш за ўсё яна ставілася да яго. Менавіта. І па позніх яе ўспамінах, калі б ён жыў, то б я ж жыла далей, а вот не хачу жыць, таму што менавіта няма ўжо Осі. Але колькасць мужикоў была страшэнная ў яе, хто толькі не все там кампазітары, все рэжысёры, пісьменнікі, ну вот безліч это все такая дзіўная свабода нраваў. І вот адзін з іх быў такі вайсковы, знакаміты, вядомы вайсковы, перад вайной, 30-е гады, ён быў арыштаваны, расстраляны, і вот пасля гэтага яна спаліла вялікую колькасць сваіх дзённікаў. Вось так, як бы выдатная, дакументальная, таму што яна дакументальна ўсё апісвала, і фактычна, на жаль, гэта страчана. Добра, мои даражэнькі, давайте я ўключу прэзентацыю, і мы з вами яшчэ трошку пагаворым. У нас яшчэ паўгадзінкі ёсць, добра? Ну і вось, я уже проговорился, что для меня самая вот гравицапа, памятаете, такой фильм был «Кінзадза», знакомитый фильм, и для всех, до речи, для взрослых, и для детей, абсолютно не советский фильм. И там такое слово было, основное слово, так само, ключевое слово этого фильма, гравицапа. Гравицапа это такое вот, некий такі образ, ну реально, это як бы рэч, гэта рэч, якая вось адказывала на все пытанні, вырашала все пытанні, без яе нікуды і ніяк. І вот здаецца, якраз гэты фільм, гэта вот тая барацьба міфалагічная, самая старажытнейшая чалавека і быка, во всех культурах, начиная там от Сирии, Вавилона, праз Грецию, праз всю римскую культуру, европейскую культуру. И, конечно ж, ну вот, больше того, тут прослуховывается бесконцыя литерации, бесконцыя рифмы. Мамы Лошин, до речі, таты Калошин тут написано, хто не читае на идыше. Тое, што пытанне было в самом пачатку наша. И вот гэта якраз, да, рифма, Крым, а рифма да яго, безумоўна, больше не рифма, а літерацыя. Гэта, конечно, крыт. Это крыцкі бык, это тая самая мінойская культура, крыта-мінойская культура, одна из самых старажытных, якая больш-менш захавалася. Гэта 3-4 тысячагоддзя до нашай эры, то есть 5000 год до нас. Вось такая фрэскі захаваліся. І абсалютна такі вобраз, які мы з вами бачым, вот бык скача, да, рогі выставіўшы, і справа, і злева дзве фігуры, хлопец і дзяўчына, і мне падаецца, вот з аднаго боку гэта якраз будзе Джанкой, а з другого боку будзе Біробіджан. І таксама тут рифма, внутренняя рифма і алітерацыя. Біробіджан і Джанкой. Вот, нават моя жонка сёння придумала раніцай новое слово. Біробіджанкой, вось так, можна такое слово. Ну, гэта таксама вот такі, гэта, да рэчы, і той самы Мінатаўр. Мінатаўр, гэта слово паходзіць з грэцкай мовы, таўр гэта бык, безумоўна. А Міна гэта цар Мінас, ну, і таму і завецца культура крыта-мінойская. І вот Мінатаўр гэта такая пачвара, якая уже гэта менавіта барацьба, гэта бойка паміж чалавекам і быком настолькі цесная, што яны пераўтварыліся ў одну асобу. Гэта альбо бычья вось тулава і галава чалавека, альбо наадварот, часцей якраз галава быка, буйвола, а тулава якраз чалавека. І вся вот грэцкая культура, і вся, ну, папярэднюю культуру мы амаль што не захавалася, мы не ведаем, ці былі гэтыя вобразы мастацкія. Але вось грэцкая культура вся, і вся рымская культура, яна просто і еўрапейская таксама. Все мастакі, нават до Серова,
до самого сірога. У яго есть такая Європа, якая на быку плывець. І яшчэ адзін міф, які вот той самы Зеўс ператварыўся ў белага быка і скраў Еўропу, прыгажуню дзяўчыну. Вот такая романтичная вельмі, ад яго ад Зеўса нарадзіліся дзеці ў Еўропы. Ну, вельмі так, это самі читайте про всю гэту вось міфалогію. Нам істотна што? Тое, што больш таго, яшчэ адзін вобраз хочацца ўвесці. На маю думку, вось гэта фрэска, это абсалютна мапа Савецкага Саюза, на маю думку. З аднаго боку Біробіджан, з другого боку Крым, Джанкой. А всярэдзіне вось гэта сама скура, яна больш таго, яна геаграфічная мапа, такія плямы на ёй, гэты бык, вот абсалютна Савецкі Саюз. І всі гэтыя падзеі, вось гэтай барацьбы габрэйскага народа з Савецкім Саюзам і Савецкага Саюза з габрэйскім, просто выжывання. Больш таго, яшчэ адзін вобраз трэба ўвесці лабірынт. Вот той, хто быў з вас на Крыце, той ведае, што гэту культуру якраз звязаную з быком, гэта лабірынт, вот той лабірынт, які не мае выйсця. І тады, ну, міф, пэўне ведаеце, што маладых хлопцаў туды прывозілі, і яны не маглі выйсці, і бык іх нейкім чынам мусіў пажыраць. Ахвяры такія. Ну, тое ж самае пра ўсіх драконаў, змеяў Гарынычаў і так далей. І самыя старажытныя міфы. Хтонічныя, так званыя. Вот. Хтон, значыцца, зямля. Вот. Тут можна ввесці нават яшчэ адну тэрміналогію. Сёння я надта шмат, вам бачыце, ідэалагічнай тэрміналогіі падвожу. Гэта, канешне, хтонічная таврамахія. Вось гэта барацьба габрэйскага народа, габрэйскай культуры, іудаізма з Савецкім Саюзам, з гэтым быком, з гэтым буйволам рагатым. Гэта, канешне, на мою думку, можна акрэсліць вот такі лагічным словам хтонічная, якая з'яўляецца земляная, і таврамахія. Таврамахія гэта, канешне, вот тая культура уже мы ведаем па Іспаніі, па Партугаліі, па паўднёвай Амерыцы, вот тыя краіны все і романскамоўныя, іспанамоўныя в асноўным. Ну, таксама французскай культуры гэта была вот барацьба з быком. Гэтыя гульні, якія да сённяшняга дня яшчэ актуальныя і працягваюцца. Добра, ідзем далей. Я зашмат кажу, да. Шолом алейхем, рабайсай, тайрон ливы фрайнд, хавартисун хавейрим, гиденисун гиден, гоетисун гоем, мирзайнен нохдо, унгейбенон. Der Ochs versteht nicht dem Jid, und der Jid versteht nicht dem Ochs. Oder zwischen Джан, Кой und Біробіджан. Джан, бачите, тут гучыць, і хто не разумеў, на ідышы гэта якраз тое, габрэй, яўрэй не разумее быка, а бык не разумее яўрэя. Тут наадварот, бык не разумее яўрэя, а яўрэй не разумее быка. І страшэнныя ахвяры, страшэнныя жертвы былі прынесены з абодвух бакоў у гэту барацьбу. Тым не менш, дзякуй Богу, мы жывем і мы існуем на свеце. І, дарэчы, вот той на тле малюнка якраз Пікасо вот показаў, як вобраз рэалістычнага быка пераўтвараецца абсалютна абстрактны такі. Вот тут колькі? Раз, два, три, 6, 9, 11 карцінак. 12-я пустая, гэта ўжо зусім чыстае мастацтва. Пікасо, мы пачнем з Пікасо і з Пікасо скончым, я спадзяюся, калі паспеем. Зедзехавек он гота ан ойник, амихая, аганоя, уна фаргенігін, он шепт нахесен луфт. Атрымлівайце вялікую асалоду, гэта ўсё сінонімы это слова. І, канешне, счэрпайце якраз натхненне і свежае паветра. Пачнем мы, як заўжды, здалёк, але непасрэдна пра Крым. Хочацца, конечно, згадаць Івана Алексеевича Бунина. Это мой адзін з самых улюбёных паэтаў. Я з задавальненнем цытую ягоныя вершы. І, канешне, вот вобраз, мастацкі вобраз, рэальны, кінематаграфічны вобраз ягонай паэзіі, прадметны вобраз. Ён класік, абсалютны класік, не романтык паэзіі. І, канешне, хочацца прачытаць. «Крымскіх степях». Это наш эпиграф будет до нашей сегодняшней размовы. Синеет снеговой простор, померкла степь, белее снега мерцает девственная вега над дальним станом крымских гор. Уж сумрак пал, как пепел сизый, как дым угасшего костра, лишь светится багряной ризы, престол Аллы, шатер гора. Сколько мифологии тут, разумеете, вот той самой
і арабської міфології, і грецької, і, ну, безумовно, він віддає повагу от тим якраз кримчакам, якраз коренним жихарам Криму. І больш-менш яшчэ, конечно, хочется звернуться сёння, азначыць, вот бачыце даты, Тарас Шевченко вы уже, пэўне, прочитали, и стоят даты 9-3 и 10-3. 9-3 народился, 9 сакавіка, это было 2 дні назад, а вчора было 10-3, да, сегодня 11, сегодня уже 12, 11, по-моему, я могу блытаться, пробачьте. И, конечно ж, вот весь цивилизованный свет, безумовно, в гэтыя дні згадваем Тараса Григоровича Шевченко, и мне так само з вами хотелось бы трошку почитать яго. Больш таго, у нас есть пераклады, выдатныя пераклады ягоных твораў на идиш. Пераклаў Давид Гавштейн, славуты вялікі паэт, і трошку про яго таксама паговорым. Гэта больш таго, ён не гаворачы про тое, што ён выдатнейшы пісьменнік, выдатнейшы паэтам, то ён яшчэ выдатнейшы майстак. Ён больш таго, ён вучыўся ў акадэміі петербургскай, дзе ён толькі не вучыўся. Як пачынаючы, ну, трошачку зусім пра ягонае жыццё, вы пэўне ведаеце, ну, і проста даступна можете пачытаць пра ўсё пра гэта, што ён нарадзіўся ў такой смешанай сям'і. І з чым смешанай? Тое, што бацька быў вот ягоны якраз батрак, сапраўдны, да, халоп, што завецца прыгонны. А маці была вольная, і вот каханне, якраз каханне, дзякуючы каханню, яна пайшла за яго, і, ну, вельмі хутка гэта трагічна сканчалася. Здаецца, 89 гадоў яму было, памерла маці. Трошку праз 2-3 гады памёр бацька, ён паспеў за гэты час ажаніцца нанова, мачыха, ўсё гэта, ну, жахлівае дзяцінства, юнацтва, нейкія дзякі, невядома, дзе ён вучыўся і мастацтва адначасова, і ўсё гэта вось нейкі Энгельгард, той самы пан, які валодаў імі, гэтымі, ён, ну, вот ён убачыў нейкім чынам, нехта падказаў яму, што гэта хлопец мастак выдатны можа быць, яму захацелася мець такога свайго прыдворнага мастака, і ён скіраваў яго вучыцца. І ведаеце што, вы не поверыце, і зноў згадваецца Вільня. Вось, Тарас Григорович Шевченко вучыўся ў Вільні мастацтву выяўленчаму, тады вучыўся ў Варшаве мастацтву, будучы прыгонным парабкам. І, ну, і ўрэшце-рэшт трапіў у Петербург, і пазнаёміўся з знакамітымі людзямі, якія выкупілі яго проста. Гэта Брылоў, гэта Жукоўскі паэт, гэта Венецианов, мастак Алексей Венецианов, да Карл Брылоў і Васілій Жукоўскі. Яны сабралі грошы, Брылоў намаляваў партрэт Жукоўскага, яны прадалі яго на аукцыёне, і за гэта былі агромністыя. Энгельгард не хацеў прадаваць гэтага парабка, все ж таки яны яго выкупілі, і ён стаў вольным чалавекам. Но, але вельмі хутка ён за свае вершы пастрадаў, яго арыштавалі, яго ў турму не пасадзілі, але збрылі салдаты і адправілі ў Орскую крэпасць. Вот у Лізе цытата, гэта следак, які расследаваў ягоную справу, напісаў пра яго такое на, ну, прокурорская, да. Шевченко сочинял стихи на малороссийском языке самого возмутительного содержания. Бачите, коли уже началась это тая самая языковая война. Это, ну, это 1845 год, коли не помиляюсь. Добро. То, что я вам обещал. Читаем. 2 верши почитаем сегодня Тараса Григоровича Шевченко. Я выбачаюсь за мой французский прононс, но я буду читать и по-украински, и на идише. 1847 год. Думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині, прилітайте сізокрилі, мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степ погуляти, з киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами. І на їдіші. Переклад Давида Гавштейна. Лідер майне, думес майне, енцики унейне, ihr sollt hoch mich nicht verlosen in a Beiser Schoazäuner, kommt zu fliehen meine Bläue,
Meine Täuben, Junge, von der Seite von breiten Dnieper, kommt in Steppe do singen, mit die Orme Kirgisen. Sie seien schon benommen, heul und nacket, aber frei noch, beten Gott sie kommen. Kommt zu fliehen, meine Liebe, mit stille Reit, mit Reine, Quell, wie Kinder euch погрisen, mit euch in einem weinen. Ну, вельми близкий переклад, я думаю, все ви зрозуміли, всі слова відомі. Ну, киргизи, на дні киргизи. Чому? Тому що менавіта ён у Орській крепості знаходився. До речі, ён написав, що гэта вот там 7 годов, здається, все доўжылася, гэта яго якраз окупація. То ён написаў, што гэта была нават больш жорстка і больш горка для яго, чым вось тое горкае дзяцінства. И вот, да, я вам покажу Давид Гавштейн. И он сам, да, и он так само, безумовно, конечно, родился в Украине, была магчымасць вельмі мало вучыцца. И тем не менш, вот неким чином ён трапіў на 20-е гады за мяжу, нават трапіў у тую самую Палестыну. И оттуль вот ён приехал зноў в Советский Союз, пачуў, что тут едешь, хоть ён и иврит вельмі приязна да яго ставіўся, падтрымліваў моцна. Ну и вот два фотаздымка, ягоны малады фотаздымак и фотаздымак менавіта, не фотаздымак, а ну фотаздымак, это фотаздымак помніка. Гэта ў Киеве наколькі я разумею, дом пісьменніка киевскі, і написано на ідышы Давид Гавштейн. І нават больш таго мінора там выбіта у камні, ці гэта можа бронзавая, хутчэй за ўсё камень, не ведаю дакладна. То, што написаны дзве даты, яго 1889 год і 1952. 52, вы памятаеце, мы шмат разоў уже казалі, ён уваходзіў непасрэдным чынам у той самы антыфашысцкі яўрэйскі камітэт, и ён стал той самой ахвярой. У 12 жніўня было расстраляно, вот весь галоўны, все чальцы гэтага камітэта былі расстраляны ў тым ліку. И вот гэта такая расійская ноч пісьменнікаў. Таксама. И, ну, дзякуючы ягонай памяці, вот ён перакладаў украінскую паэзію, мы маем ягоную кніжку якраз перакладаў. І яшчэ адзін верш, гэта верш, канешне, вы ўсе ведаеце, гэта запавіт. Спачатку давайте пачытаем запавіт, да, па-украінску. Як умру, то пахавайте мене на могили, серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широко полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у сине море кров ворожу, ото йді я і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. 25 снежня 1845 году Переславі. Ось от адзінае месца, яке ён згадаў, добра, ягоны сябра там жыў, ён нейкі час у яго жыў, і вот гэта самыя шчаслівыя яго часы і гадзіны. І вот яшчэ адзін малюнак Давіда Гавштейна, і таксама вельмі блізкі нам. Чаму? Таму што гэта малюнак 22-го года да ягонай кніжкі, адной з ягоных паэтычных кніжак, і намаляваў Марк Шагал. Ён быў знаёмы былі яны з Маркам Шагалем, і вот больш таго унізе ягоны аўтограф на ідыш напісаў Давид Гавштейн. Чамусьці Давід усюдах пішуць, ну на ідышы павінна быць Довід. Ну, будем лічыць, што так. И вернемся, это было сдалек, мы подыходили до нашей темы, мы вертаемся зноў до нашего фильма, до наших поросяток, якія вас уразили, и памятаете, мы с вами читали великий верш якраз Квітко, Лейба Квітко, про поросяток тых самых увялі. Ну, а наш Цодзік Даглапольскі, наш беларускі жыдышны паэт, у яго быў псевдоним Гарадокер, город есть, ну, мястэчка Гарадок, есть два гарадка, есть гарадок каля Маладэчца недалёка, это не той.
А ёсць гарадок якраз вот там на блізу Вітебска, вот гэта той гарадок, ён адтуль паходзіць родам. І ён узяў такі псевданім. І ён іранічны, ён жартаваў, ён пісаў такія пародіі розныя, жартаўлівыя вершы. Вот адзін з іх якраз з нагоды гэтага часу. Ён вялікае жыццё пражыў, дарэчы, Долгопольскі. Цозік, да. І больш таго я вам распядаў, пэўне, пра лазню. Это жарт ягоны, як ён у мястэчку праводзіў якраз агітацыю идышнай паэзіі. Пачытаем гэты верш. Хазейрым фарунс из аная проблем, хазейрым базундерс и Йоркширер гебирт, das Wort is anayer, reingefirrt erst фарайорн. Ну, вось тое, што трошку прыкладу вам. Добра, што гэта новая, парасяты, гэта новая для нас тэма, новая праблема, і асабліва менавіта йоркшырская парода. Чаму? Таму што якраз у Крым, дзякуючы Джойнту, была прывезена йоркшырская парода. Ты, што вы бачылі парасят вот на гэтым фільме, это менавіта якраз йоркшырскія парода свіней. Я выбачаюся, йоркшырскія тэр'еры гэта ад свінні? Пэўне, да, гэта нейкі тапанім, да, гэта нешта звязана менавіта з гэтым, да. Ну і парасяты йоркшырскія, да. Вось. І das Wort is знай, гэта новае слово, і толькі у мінулым годзе яно з'явілася для нас. Ну, это жарт такі ідыш. Канешне, гэта ідышная культура. Зараз это не зразумела нават, што это жарт, але вот тады гэта вельмі добра разумелася. І вот тыя героі, якія я вам хацеў паказаць, Шклоўскі, ну, улічваючы, што час вельмі хутка бежыць, не толькі прачытаем, две цытаты, добра, адна пра Рома, якую напісаў Віктор Шклоўскі, той самы, з які яны сябравалі, з ім шмат ён напісаў сцэнарыяў Шклоўскі, менавіта для Абрама Рома. Абрам, дарэчы, Ром вельмі цікавы, я раю паглядзець яго «Строгі юнаша» фільм 36-го года. Гэта вот абсалютна, вот, калі хто ведае фашысцкую архітэктуру, такі быў Шпаер, архітэктар. Вот это абсалютна вот пераклічка, две сіметрыі. Вот тое, што рабілі фашысты ў 30-е гады ў Германіі з архітэктурай, ввогуле захапленне вось той антычнай культуры, менавіта грэцкай, и вот этим все знаки, все символы. Вот то же самое абсолютно 36-й год вот у фильме вот гэтым брать, он есть в интернете, можете пожалуйста. «Строгий юноша» называется. Абрам Ром, режиссер. И просто, ну, ведаючы, что атрымлівалася ў гэтыя гады с интеллигенцией зусім, то просто холод проходит по спине, гледзячы на гэты фильм. Контраст такі. Больш таго, я пастрадаў за гэты фільм, і гэта падалося зусім незразумела нават ў сталінскія часы. Добра, Ром 100% игровой режиссер, безо всякого раскаяния и лицемерия. Ой, тут ошибка, да, лицемрия, да. Это я скопировал, это не моя помылка, да. Он строит картину на актере, на вещи, на игре, и этим самым еще одна помылка, да. Он становится одним из оригинальнейших режиссеров нашего времени, Шкловский. Я скопировал это с текста и просто вставил, оказалось две помылки. Буду проверять, стараться. Выбачайте, все это робится вельми хутка и злеплено. Это наш новотвор наш, да. І Лев Троцкі, ведаеце ўсе Лев Троцкі, які заўчасна загінуў, таксама праз тыя самыя органы, да. Усилиями Шкловского, заслуга не маленькая, теория искусства, отчасти само искусство и состояние алхимии переведены, наконец, на положение химии. То есть наука, литературоведение, мастацтво, знавство, психология мастацтва, дзякуючы вот таким людям, как Лев Выгодский, Лев Семенович, дзякуючы Виктору Шклоўскому, яны стали наукой. Ну и до гэтага часу вывучаются и формальная школа. Шкловский, конечно, ему належит придуманное слово, новотвор, новояз, таки, остранение, вот, один из самых таких ярких образных терминов у литературознавства. Кто не ведает, можете потекать, не отстранение, а именно остранение, от слова странный, странный. І вот Абрам, вот, дарэчы, Шклоўскі захапіў, яго ўразіў гэты вот позірк якраз, вот, як бачыце, як ён глядзіць Абрам Ром, таму яны пасябраваліся, ён убачыў у гэтым ён нейкую вось патэнцыю, мастацкую патэнцыю. Добра, Ліля Брик, вот тая самая, я уже про яе расказаў, зразумела, вот яна, бачыце, пленку глядзіць, яна монтаж рабіла гэтага фільма, яна асістэнт рэжысёра, лічылася афіцыйна. Ну вот бачыце, 91-й,
87 годов, здаецца, да, выходзіць. Да, нешта такое яна пражыла. Вялікае жыццё. І вот Маяковскі, ну, вот бачыце, да, тое, што Сталін прызнаваў за жонку Лілю Брык, вот савецкія часы, это 60-е гады, правы фотаздымак, Лілю Брык просто выразалі. Да, и, ну вот это вот борьба с ягоными жонками и псевдожонками и каханками, и кажуть, что там, ну, это не надто добрая якость правага фотаздымку, але вот там у самым низе каля дрэва застаўся каблук, не выразали, не заретушировали каблук яе, да. Лілі Брык нема. Вот такая, ну, это вот як бы яркий образ, які гаворыць про стаўленне, да. Дарэчы, дзякуючы Брыку, Маяковскі быў забыты перад вайной, у часы вайны. И Лиля Брык начала писать Сталину, и Сталин просто вот указом своим отдал, что это самый лепший поэт советских, это Маяковский, давайте. Одразу начали выдавать все книжки, кучу там выдавецтв, все запрацовали. Ну вот такая дивная, конечно, да, история, да. И хочется прочитать вам, конечно, Маяковскага, пробачьте, я гляну час, ой, зусім нема часу. Ну, хоть светлый верш прочитаем, добра. Певать уже будем другим разом. Так атрымала, что с фильма дня у нас час. Ён написал верш про гэтые падзеі, про все 20-е гады и перасяленне габрэяў Маяковским. Еврей товарищам из ОЗЕТа, ОЗЕТ, памятаете, Общество земельного устроения евреев трудящихся, Маяковский. Бывало, начни о вопросе еврейском, тебе собеседник ответит резко. Еврей на Ильинке все одной линейки. Еврей карат, еврей валюты, люто богатый, жадный люто, а тут им дают Крым. А Крым известен, не карта, а козырь, на лучшем месте дворцы и розы. Тут врут рабочим врагов голоса, но ты рабочий, но ты должен честно взглянуть в глаза еврейской нищеты. И до сегодня над западным краем слышатся отзвуки стонов и рева. Это жидов за бунты карая тешилась пулей плеть Цалева, как будто бы у крови стока стоишь у столбцов статистических выкладок, и липнет пух из перин Белостока к лежащим глазам, которые выколоты, уставив зрачок и желт, и огромен, глядело солнце, едва не заплакав. Как там война проходила в погроме? И немец, и русский, и шайки поляков, потом демократы во весь свой мах громили денно и ночно, то шел Петлюра в батарейных громах, то плетью свистела Махновщина, еще и подвал от слез не высох, они выползали, оставив нору. И было в ихних мюрмерелизах гнилых сельдей да на неполный рубль, и снова смрад местечковых ям до крови несмытая красная медь. Короче, вот и Мерелизах, это знакомитая фирма швейцарская, крам, первый универсам в Москве з'явились менавіта дзякуючы вот шотландцам, да, я казав, швейцарские, да. И гнилые сельди, вот те самые, что бачите, постановочный, до речі, кадр, той герой, які продае гэтых сельдей в самом початку этого фильма, что мы глядели. И он якраз, он проходит праз весь фильм. Он там и паша, и арей, и свиней гадуе, и все робить. Это явно актор. И голод в ухо орал: земля, земля и труд или смерть. Ни моря нет, ни куста, ни селеница. Худшее из худших мест на Руси. Место, куда пришли поселенцы, палаткой взвив паруса парусин. Эту пустыню в усердии рьяном, какая жрала саранча. Солончаки сменялись бурьяном, и снова шел солончак. Кто смерит каторгу их труда? Геройство каждый дым, и каждый кирпич, и любая труба, и всякая капля воды. Вот гэты слупок, весь слупок. Ён не перакладзены на ідыш. Арон Вергеліс перакладаў яго на ідыш, і вот ён уже 80-е гады, але вот тое, вот, што праўда про той Крым, про тую не, конечно, не Ливадию тую, да, не, конечно, не Ялту, і все узбярэжжа менавіта, а вот тую степь, саланчаковую степь, якая салёная, на якой нічога не расце, якая вот только солончаки, ну, бачились, вот в фильме это снято, как ветром гонить это вот перекати поле. И я скажу, что на идише это вот частка не перекладена.
А нынче течет речевая лазурь, и пота рабочего крупный град. Сегодня уже поделился в лозу, и сочной гроздью повис виноград. Люди работы выглядят ровно, взгляни на еврея землей полированного. Здесь делом растут коммуны слова. Узнай хоть раз из 7, которого из 2, из славян, который из них семит. Не нам со зверьями сплетнями знаться, и сердце тощий бумажник свой откроем во имя жизни без наций, грядущей жизни без нищих и войн. Ну, это вот такие, конечно, да, девиз революции. В 26-м году еще это было магчыма. І пераклад Арона Вергеліса, памятаеце, той самы Вергеліс, які вот, да, вельмі кепска адазваўся о антифашысцкім рэйскім камітэце, і тым не менш вот все сваё апошняе жыццё ён замаліваў свой грэх, ён стварыў редакцию часопіса Савеці Жгеймна, якая 30 год выдавала часопіс, і яшчэ пасля яго яшчэ адзін аф Йидиш і Газ. Ну, я просто паўтараюся для тых, хто не чуў. Der Jid. Du Prust nor verzeppen, die Frage die Jüdische, und die ganze Gas hebt on sich zu Jüdischen, die Jiden auf Linke, in der Chorschule Flinke, sie willen auf Илинке. Илинке это вот та самая знаменитая синагога в Москве на Илинце, да, хоральная синагога, кто ведает Москву. Sie willen sie nicht sein mit keinem kein Gleiche, хоть Harge, ausgewöhnlich reiche und ausgewöhnlich karge. Es hört sich astim. Man geht sie ob Krim, nicht bei der Stupa Levade, Sevastopol, Jalte. Die Jiden wollen Avade dem Jam dort noch einmal spalten. Вот, до речі, да, Габрей знову хочуть розняти Червоне море, пам'ятаєте, а тут тільки Чорне море, noch einmal spalten. Genug schon geplappelt, scheutes, tut akuk auf die jüdische Neuten, über Губерниес von dem Tchum. Губерниес von dem Tchum, это вот зона оседлости, якраз. Gehen Pogromen wilde Arum, ob der Schnee die Wegen verschied, ist schuldig der Jid, ob's hotter Regen verhalten dem Schnitt, ist schuldig dem Jid, ob's Reif beim Politz Malien tritt, ist schuldig der Jid. Держит, я їд, кажу, жит тут написано, да. Трошки перакладу, калі снег, калі засыпаюцца сляды, гэта вінаваты Габрей, конечно, жит тут написано, да. Калі дождж все заливае да залева, все сячэ, гэта таксама вінаваты жит. І калі пажарамі вот багатых паляць і іх знішчаюць іхная маёмасць, зноў жа вінаваты жит. Ну, гэта ведаеце, да? Песні былі такие рускамоўныя вельмі шмат антисемітскія. Цумбрек, Брендермстром, Алеток, das Blut von Pogrom in Bialystok. Ведаеце, што адзін з магутнейшых погромаў быў у Беластоку пачатку 20-го стагоддзя. Es gullet der Tod banal sakon, wenn das Leben geht auf, wie Roschene. Gott gezunden Petlure, dem Reuten Hon, mit Abaitsch, Gott gepfeift, die Machnoschene. Es ist nur der Keller von Tränen nicht trocken, die Menschen kriechen heraus von der Nore in Dreußen. Dort gleichen sie uns dem Rücken, beweisen dem Märden Fäusten. Bei die, was arbeiten, die gemeinsam voran, ruft treffend Leuten Gemüt, wer von sie ist ein Slawian und wer ist Asemit. Кто славянин, а кто неведомо, кто славянин. Иди доведайся, хто з іх славянин, хто семіт. Гэта сталі яны працоўнымі людзьмі. Beide willen nicht was Rechil ist Herren. Beide willen zu ein Menschen gehören. Апошнія перакладу радкі таксама, што абодва не хочуць мець вось тыя беды, горысці і няшчасці і праклёны, а абодвы хочуць звацца людзямі. 1926 год, пераклад Арона Вергеліса. І просто яшчэ вот той самы Ицек Фефер, ну, на жаль, паговорым калі-небудзь пазней. Хацелася яшчэ на ідышы паказаць, но вот скончым міфалогіяй. Гэта вот тая самая барацьба, да, Міноса, да, і ведаеце выдатна, да, не Міноса, прабачце, а быка Мінатаўра. І, да, з кім ён там біўся, да.
з Цізеем, Цізей і Мінатаўр, і просто паглядзець і дайсці вот той самы якраз, дарэчы, таксама вобраз абсалютна мастацкі да ўсяго Савецкага Саюза, вось ты вот, да, бегатня, шуканне шчасця, знаходжанне, незнаходжанне змушаных габрэяў, і самай сярэдзіне вось тая бітва якраз вот, двух процілегласцей. И вот остров Крит, мне хотелось вам Крит показать, Европа, якая едет на белом быку. И показать, конечно, почали мы с Пабло Пикассо, и снова вернемся до Пабло Пикассо. Это Пабло Пикассо, Минотавр, и он надел маску быка. И песни петь не будем, пять наступным разом. Але шчыры дзякую всім, ашейным дан, зайт мергизун, штаркун мацлеіх. И выбачаюся, что я троху затрымаўся сёння. Ну, не разлічыў час.